Андрей, ну ёсць Беларусі што прапанаваць Узбекістану, калі так трошкі збоку паглядзець. Я памятаю, калі быў сам у гэтай цудоўнай краіне, то колькі размаўляў з людзьмі, у іх верх мараў быў мне бы дзесьці каля ірыгацыйнага каналу пасяліцца, вось каб была хоць вада, а далей я ўжо і авечак там завяду, і агароды зраблю, і все добра. В гэтым плане як бы вельмі цікавая вось гэты праект па перадачы па сутнасці земляў у Віцебшчыне узбекам пад тое, каб яны развівалі там гаспадарку і тым ліку адсылалі самыя сабе тое, што вырасцяць, тое туды і адсылалі. На вашу думку, ці не выпадкова так атрымалася, што аддалі гаспадаркі ў самых, в прынцыпе, дэпрэсіўных і бедных рэгіёнах краіны, калі мы памятаем Бешанковічы там на першым месцы вось па беднасці, так? Вось ці не атрымаецца такі вось хітры, я не ведаю, што сказаць, ход такі, крок, што узбекі хай прыедуць, вада ёсць, хай нам тут арганізуюць, а потым, калі што яны з'едуць, а ў нас будуць гатовыя гаспадаркі, а там, можа быць, ці робаты, ці пакістанцы даедуць, і будзе каму працаваць. Слухайте, ну тут як бы две розныя, крышачку, две розныя гісторыі. Там одна гісторыя гэта прыцягненне масавых працоўных мігрантаў з Узбекістана, а іншая гісторыя гэта вось гэтыя праекты, каб аддаць там нейкі кавалак беларускай зямлі каму-небудзь. Я просто нагадаю, што амаль такі ж з такімі ж самымі ідэямі Лукашенко размаўляў вось з арабскімі шэйхамі. Там ён прапанаваў ім таксама: вось бярыце там зямлю менавіта ў Віцебскай вобласці, вось вы там рабіце што хочаце, ну як бы, і будзеце там зарабляць нейкія грошы. Тое ж самае Лукашенко прапанаваў кітайцам таксама: вось бярыце нейкую зямлю ў Беларусі, будзеце тут вырошчваць там кветкі, будзеце тут вырошчваць садавіну, і ўсё гэта адпраўляць у Кітай. Але ну нешта чамусьці гэтыя праекты да гэтага часу не запрацавалі. Вось таму, ну як бы, ну окей, яны могуць гэты праект, ну, магчы, я не кажу, што ён таксама не запрацуе, як і ўсе астатнія, але ну вось бачыце, пакістанцы не прыехалі, там арабскія шэйхі набываць зямлю ў Беларусі і рабіць тут такі маленькі рай не хочуць чамусьці, не ведаю чаму. Ну магчыма, узбекістанцам будзе цікавей. Хаця я, шчыра кажучы, не ўпэўнены, ну але гэта іншая, ўсё ж такі гэта іншая гісторыя у параўнанні з прыцягненнем гэтых масавых мігрантаў, там, ну, бо гэта ж не інвестараў яны будуць прыцягваць, яны хочуць, каб там гэтыя узбекістанцы ў Беларусі працавалі. Ці можа быць тут тлумачэннем спецыфічнае разуменне уладамі Беларусі свабоды бізнесу, свабоды вядзення бізнесу, тому што, ну, па логіцы хаця б аддалі табе там Шумілінскі альбо Бешанковіцкі раён, ты прыехаў, сам свой бізнес зрабіў, свой капітал увёў, і калі ў цябе поўная свабода, ты можаш па узбецкіх, можаш па якіх заўгодна законах бізнесу рабіць гэтыя грошы, і як бы ўсё, зямля ёсць, чаго яшчэ трэба. Ці пытанне свабоды тут адыгрывае ролю, калі можна караценька? Ну, я мяркую, што менавіта так і ёсць. Я мяркую, што вось калі там яны пачынаюць гэтыя размовы, Лукашенко кажа там гэтым, ну, напрыклад, арабскім шэйкам: вось бярыце кавалачак беларускай зямлі, яны кажуць: о, выдатна, цудоўна, мы возьмем, чаму не? Але потым, калі яны сутыкаюцца з канкрэтнымі умовамі працы, якія ёсць у Беларусі, якія ім прапануюць, яны бачаць, што яны нават свае грошы з Беларусі вывезці не могуць. Ну, як бы яны кажуць: ну не, дзякуй, мы неяк як бы дзе-небудзь у іншым месцы будзем будаваць вось гэты рай на зямлі. Карацей, без свабоды аніякага раю не будзе. Вось так падсумуем нашу размову. І без свабоды, але просто без нармальных умоваў гаспадарання, а не з тымі, якія ёсць тут. Зразумела. Андрей, дзякуй вялікі за сённяшнюю размову. Нагадаем, што з намі быў Андрей Махоўскі, вядоўца праграмы «Оптимум» на YouTube-канале «Беларусы і рынок».